Усім прывітанне! Сёння мы прыгатуем шчаўе з лінём, страву, якую мне даслалі з вёскі Спорава, што ў Бярозаўскім раёне Берасцейскай вобласці. Споровская рыба ўжо стала кулінарным сімвалам гэтага рэгіёна, а рэцэпт яе прыгатавання ўключаны ў спіс нематэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Гістарычна Спорава было акружано балотамі з трох бакоў і возерам з чацвёртага, што рабіла сельскую гаспадарку тут цяжкай. Менавіта рыба з возера дапамагала выжыць мясцовым жыхарам. У Спорава рыба аснова многіх страў, але самымі вядомымі лічацца сушаная рыба на саломе, якую мясцовыя называюць споровскімі семкамі, і лінь са шчаўем. Паехалі, але для пачатку падпішыся. Наразаем бульбу кубікамі і кладзём у рондаль з вадой і ставім варыцца. Тым часам дробна наразаем цыбулю і дадаем да бульбы. Шчаўе шанкуем, і калі бульба зварыцца, таксама адпраўляем у рондаль. Дакладная грамоўка ў маім тэлеграм-канале. Ліня наразаем на парцыённыя кавалачкі і акуратна кладзём у суп. Пасля гэтага дадаем соль, перац і ліст бабковы. Варым да поўнай гатоўнасці рыбы. Калі вам падабаецца мой контент, вы можете падтрымаць яго развіццё праз Patreon. Спасылка ў шапцы профілю. Ваша падтрымка вельмі каштоўная. Падаем шчаўе з адварным яйкам, а па жаданні дадаем лыжку смятаны для смаку і мяккасці. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці.